Усё вакол утульна і прыгожа. У небе безліч зорак і планет. Дзякуем, усімагутны Божа, што стварыў такі цудоўны свет. Бог вялікі і магутны можа задаволіць кожную з патрэб. Дзякуем Табе, наш любы Божа, што удосталь нам даеш штодзённы хлеб. Хвала Христу! Прывітанне, шаноўныя гледачы! Як ваш настрой? Спадзяемся, што добры. Жадаем падтрымаць мы мастацтва вакальнае, традыцыі хрысціянскай культуры цудоўнай, бо музыка наша ёсць нешта сакральнае. Яе будзе шмат сёння, тут рознай. Спадзяемся, што вы гатовыя сустракаць на гэтай сцэне глыбокае. Антон, а што адбылося ў Бэтлееме амаль 2000 гадоў назад? Там нарадзіўся наш збаўца Езус Христус. Таму зараз для вас прагучыць спеў «Ісус радзіўся» у выкананні Діяны Раманчук. Падтрымаем яе гучнымі апладысментамі.
Ти чуєш, який пригожий гук? Так, я чую, мой любий, милий друг. Ці пам'ятаєш ти, коли народився наш Збавца Єсус Христос? Так, я памятаю. Ён нарадзіўся у спакойную ноч, калі жыхары мястэчка салодка спалі, а Марыя з Юсафам сядзелі ў хляву і сцераглі дзіцятка. Таму зараз прагучыць спеў «Ноч спускаецца на землю» у выкананні прадстаўнікоў нашага дзіцячага хору. Давайте падтрымаем іх гучнымі апладысментамі. Ночь спускается
думку, ці ведала Марыя пра тое, што Езус зробіць шмат цудаў і памрэ за нас на крыжы? Так, ведаю, гэта было вельмі цяжка трымаць усё ў сэрцы. Таму цяпер прагучыць спеў «Марыя, ці ведала» у выкананні Андрэя Петрашова і Паліны Сіняўскай. А каб вы болей, як ніхто не дапаможа. Калі вельмі цяжкі час прыйшоў, ты заўсёды, міласэрны Божа, дорыш нам бацькоўскую любоў. Разом с нами кожное імгненне у наш шчаслівы і ў пару трывог. Мы схіляем пра табой калені, добры і ласкавы сябра Бог. Слухай, Антошка, а ты умеешь гулять на музычным инструменте? Не умею, але мне падабаецца, як гучыць труба і фартэпіяна. Таму зараз для вас прагучыць музыкальнае выкананне «Аве Марыя» разам з харэаграфічным нумарам. Падтрымаем іх спякотнымі апладысментамі.
А якое пачуццё зараз у цябе на сэрцы? У мяне, напрыклад, радасць. У мяне таксама, таму што нарадзіўся наш Збавіцель. А зараз для вас наш моладзевы гурт выканае спеў «Радасць». Давайте падтрымаем іх самымі гучнымі апладысментамі.